Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Петр підійшов до Єзуса і сказав йому: «Пане, коли мой брат буде грішити супроть мене, колькі разів я повинен пробачити йому? Чи аж 7 разів?» Єзус відказує йому: «Не кажу тобі, що аж 7 разів, але аж на 77 разів». Тому володарство небесне подобне до короля, який захотів розлічитися со своїми слугами. Коли він почав розлічуватися, привели до його одного, який винен був йому 10 тисяч талантів. Покольки той не мав чим заплатити, то господар загадав продати його і жонку, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді упавший слуга кланявся перед ним і казав: «Будь великодушний до мене, і все тобі віддам». Господар, злітавшися над гэтым слугою, відпустив його і дарував йому долг. А коли гэты слуга вийшов, знайшов одного з братів своїх, який винен був йому 100 динарів, і, схопивши його, душив, кажучи: «Отдай мені, що винен». Тоді собрат його упав до ног ягоних і молив його, кажучи: «Будь великодушний до мене, і віддам тобі». Але той не захотів, а пішов і посадив його у в'язницю, покуль не віддасть долгу. Собрати його, бачивши, що здарилося, засмутилися, і, прийшовши, розказали господару своєму усе, що сталося. Тоді господар його не покликав його і сказав: «Негодний слуга, увесь твій долг я дарував тобі, тому що ти попросив мене. Чи ж не належало і тобі змилуватися над собратом твоїм, як і я змилувався над тобою?» І, розгнівавшися, господар його не віддав його мучителям, покуль не верне йому усього долгу. Так і Отець мой Небесний зробить вам, коли кожен з вас від серця вашого не дарує брату своєму». Гэта слово Пана. Присядьте, коли ласка. Вельми часто у інтернеті і на вулицях наших городов можемо зустрітися з таким обуренням, з такими кричалками, плакатами: «Не забудем, не пробачим». І, напевно, довго будемо пам'ятати те, що бачили і бачать в очі на вулицях наших городов. Але слово «не пробачим», як мені, віруючому, відноситься до його. Тема пробачення вельми важна для нас усіх, я думаю, і вельми актуальна так само і сьогодні. Тема пробачення, про яку ми почули у літургії слова, бачимо, що так само вельми важна і актуальна була 2000 років тому. Петр підходить до Єзуса з таким запитанням: «Кілька разів маю пробачити своєму брату, коли він згрішить супроть мене?» Питається про межі. Господи, до якого моменту я ще повинен пробачати? А де є та кропка, де я вже не повинен пробачати і не маю обов'язку? І каже далі, чи аж 7 разів. І варто пам'ятати, що у Біблії 7 означає досконалість, означає повну. Чи аж стільки разів я мам пробачати йому? Так само варто ці довідатися, ці успомнити і поглядіти на увесь контекст той культури, навчання і традиції. У ті часи рабіні, наставники Ізраїля вчили, що достатково усього лише 3 рази. 3 рази пробачить,
4-го разу не маеш абавязку прабачаць. Бо таксама і навучылі, што і Бог прабачае толькі 3 разы, а за 4-м разам ужо пакарае. І таксама, гледзячы на Бога, і людзі прабачалі, скажам, 3 разы. Ну і можаце сабе ўявіць, калі б да споведзі маглі хадзіць 3 разы у жыцці, не ў год. Это калі толькі іду да першай камуніі, больш-менш сярэдні ўзрост, не? Ну і так, скажам так, перад смерцю, толькі ніхто не ведае, хто калі памрэ. І тут ужо праблема. Калі ісці, а вдруг яшчэ пацяну пару дзесяткаў гадоў. Нешта тады так вучылі, але Пётр ідзе, ён яшчэ далей ідзе. Ведаючы гэтае навучанне памнажае ў 2 разы і дадае +1. І таму пытаецца ці аж 7 разоў, думаючы, што ён гэтым здзівіць Езуса. Што Езус падумаюць: ну, Пётр, ты маладзец. Там рабіны вучаць, што 3 разы, а ты ідзеш аж так далёка. І Езус што адказвае? Езус адказвае, што не кажу табе 7 разоў, а кажу, што 77 разоў. Ці як некаторыя каментары, таксама можна пераклады прачытаць, што 70 разоў па 7 разоў. Ну і каб так больш-менш сабе ўявіць, колькі гэта на працягу дня, дзень лічыць 1440 хвілін, 70 разоў па 7 гэта 490 раз, калі ўсё падзяліць, прыкладна кожныя 3 хвіліны. Хто з вас, ну, аж такі великодушны, хацеў бы паглядзець, нават пазнаёміцца, хто мог бы прабачаць кожныя 3 хвіліны? Уявіце сабе, кожныя 3 хвіліны да цябе нехта прыходзіць і просіць прабачэння, а перад гэтым, ну, яшчэ ж трэба накасячыць. Ну, каб было за што прасіць. Не, ну то што, ну пайду і за нічога не буду прасіць? Не, трэба, каб было за што прасіць. Кожныя 3 хвіліны. Ладно, у дзень. Ну яшчэ, можа, збяромся і зможам. А ўначы ты спіш у кожныя 3 хвіліны. Ведаеце, я памятаю, калі быў у войску, скажам, як пагранічнікі, забыўся. То былі такія сітуацыі, калі нас уначы падымалі, скажам, па сігналізацыі 3-4 разы. Ну, ўжо 3-й раз, калі клаліся, нават не распраналіся. То, што, ну, там, сігналізацыя, і ты едзеш на мяжу. Хлопцы, якія служылі на Брест, Гродна, казалі, што часам здаралася до 10 разоў. Ну, ўжо увогуле вяртаешся ніякі. Ну, вядома, што там не кантрабандісты, а кабаны, ці нейкія жывёлы ходзяць. І калі ўжо раз, другі яшчэ прабачу, то ўжо наступны раз, ну, напэўна, ўжо нешта яму скажу. Прынамсі, ну, колькі можна. Колькі можна, што ты будзеш да мяне прыходзіць і пастаянна прасіць прабачэння. А калі нават і затрымаемся на гэтых 70 разоў, то гэта кожныя 20 хвілін. Ну, крыху лягчэй. Ну, але таксама. І па-людску гэта немагчыма. Ну, нема ў нас столькі цярпень. Но не настолькі мы великодушны, каб так прабачаць. І гэтая сімволіка 77 паказвае нам пэўнае, што Христос навучыць, каб мы заўсёды былі гатовыя прабачыць тады, калі брат прыйдзе да цябе і будзе прасіць прабачэння. Калі прыйдзе, будзе прасіць прабачэння, тады прабач яму. Аж столькі разоў. Бо таксама такі Бог. Мы колькі разоў прыходзім да споведзі, калі шкадуем за свае грахі, за свае касякі, то ён прабачае. З намі людзьмі цяжэй. Але таксама нам трэба вучыцца ад Бога. Калі прыйшоў і попрасіў, прабач. Нялёгка. Прасіў Бога сілы. Даследчыкі Святога Пісання таксама каментуюць, што чаму зноў 7 і 70. А таму, што калі памятаеце гэтую гісторыю, калі Каін забівае свайго брата Авеля, то адбываецца дыялог Бога з Каінам. І зямля праз грэх забойства брата проклята. І Каін стаў выгнаннікам, і Каін кажа, што кожны, хто мяне ўбачыць, напэўна, мяне заб'е. І Бог дае яму знак і кажа, што той, хто цябе заб'е, будзе 7 разоў яшчэ больш помсты. А яго родны Лямех
ідзе ў сваім беззаконні яшчэ далей. І ён кажа сваім жонам і знаёмым, што калі мяне нехта заб'е, то павінна быць 70 разоў помста, яшчэ больш. І бачым тое, што неабмежаваны помсце Езус супрацьставіць неабмежаванае прабачэнне. І пра неабмежаванае прабачэнне мы сёння чуем таксама ў прыпавесці пра гаспадара і слугаў, якія павінны аддаць доўг. І так, наколькі вялікі доўг? Мы чуем, што гэта 10 000 талантаў. А колькі гэта? Колькі гэта, каб нам так больш-менш усвядоміць, скажам, на сённяшнія грошы перакласці, колькі ён павінен. Ведаеце, калі разважаў над словам, калі ведаў, што еду ў Жодзіна, то думаю, што трэба даць нейкі такі прыклад, які будзе вельмі блізкі слухачу. І падумаў, конечно, чым славіцца Жодзіна перадусім? Белазамі і добрымі людзьмі. Ведаеце, і праглядаючы каталог белазаў на старонцы, не той, што хацеў сабе купіць, конечно, убачыў, што самы пакуль што у каталозе вялікі гэта грузапад'ёмнасць 450 тонн. Магчыма, што будуць і большыя. А наступны гэта 360. І думаю, как раз ён мне падыходзіць. 360. Бо 10 000 талантаў гэта 360 тонн срэбра ці золата. Гэта прыкладна вось такі вось ваш жодзінскі белаз. Гэта такі доўг. Не ведаю, ці маеце столькі грашэй, я напэўна не. Гэта такі вялікі доўг. І уявіце сабе, такі доўг трэба было заплаціць. 10 000 талантаў гэта 60 мільёнаў дынараў. Крыху матэматыкі, але вельмі коротка. А за адзін дзень працы яны атрымалі толькі 1 дынар. І можаце сабе уявіць, які гэта быў доўг. Колькі трэба было працаваць. І гэты слуга такі, можна сказаць, наіўны і просты, кажа гаспадару, што добра, ты пачакай, а я, напэўна, табе яго аддам. Калі так падлічыць, нават столькі не ў састаянні жыць гадоў, каб заплаціць такі доўг. І гаспадар кажа, што тады будзем яго прадаваць. Разам з дзецьмі, з жонкай, усёй маёмасцю. Таксама не зашмат ён з гэтага атрымаў каля 2000 дынараў, не талантаў, дынараў. І ён просіць гаспадара, што прабач, я ўсё дам. А гаспадар, ён не тое, што кажа, што добра, я пачакаю. Ён кажа, добра, я табе прабачаю гэты доўг. Гэтых 360 тонн золата. І што далей? Гэты слуга, напэўна, увесь такі радасны, думаю, калі б нам даравалі такі доўг, мы таксама былі такія радасныя, які дасведчыў вялікай міласэрнасці Бога, гаспадара, вельмі хутка забыўся пра яе. Ідзе да свайго брата і кажа, пачна яго душыць і кажа, аддай мне 100 дынараў. Гэта 3-месячная зарплата, якую рэальна аддаць. Ён кажа, няма з чаго аддаць, пачакай, напэўна, табе аддам. Не, садзіць яго ў вязніцу. І як бачым, магчыма, што і ў нашым жыцці таксама можа такое быць, што каб не прабачылі, гэта абавязкова. Але каб я, скажам, гэта ўжо можа зусім другая гісторыя. Але таксама памятаць, калі нам даравалі, то павінны і мы таксама прабачаць. І гаспадар справядліва паступае з першым слугою. Ён кажа яму, нягодны слуга, увесь твой доўг я дараваў табе, таму што ты папрасіў мяне. Ці ж не належала і табе змілавацца над сабратам тваім, які я змілаваўся над табою. І разгневаўшы, гаспадар ягоны аддаў яго мучыцелям, пакуль не верне яму усяго доўгу. Ведаеце, праз грэх, як вучыць Святое Пісанне, мы заслужваем на смерць. Не на фізычную, а на вечную. На вечнае асуджэнне. Бо ліст да рымлянаў кажа, што заплатай за грэх з'яўляецца смерць. І гэта 10 000 талантаў, гэта 360 тонн золата, які мы павінны былі аддаць Богу за гэты доўг, за нашыя грахі. Але Езус Христус у сваёй любові да чалавека
які праз уцелаўленне, муку, смерць з мёртвых паўстання заплаціў айцу гэты доўг. Бог яго нам дараваў, бо сын ягоны заплаціў. І ён кажа, што добра, айцец, гэта яны, людзі грэшныя, я хачу гэты доўг узяць на свой шчот. І ўсё, яны ўжо нічога не павінны. Ведаеце, і таму, прыходзячы на Еўхарыстыю, прыходзім як слугі, якім даравана, якім даравалі вялікі доўг, а таксама павінны прыхадзіць з удзячнасцю, што Бог яго заплаціў. Еўхарыстыя перакладаецца як падзяка. І таму праз момант прыходзім і слухаем Слова Бога, але праз момант на гэты алтар прыйдзе сам Езус Хрыстус, які заплаціў гэты доўг. Мой доўг і твой доўг, які мы павінны былі. Просім яго, каб ён перамяняў нас, каб даваў нам сілы і напаўняў нас Духам Святым, каб мы вучыліся і маглі дараваць правіны тым, хто зграшыў супраць нас, углядаючыся ў міласэрнага Бога, які нам даруе і прабачае. Таксама, як чулі ў першым чытанні, гнеў і злосць – агідныя рэчы, і чалавек грэшны будзе падуладны ім. Той, хто помсціць, зведае помсту ад Бога, які дакладна запомніць грахі ягоныя. Даруй несправядлівасць бліжняму свайму і тады, калі будзеш маліцца, твае грахі дараваны будуць. Ян Павел II у энцыкліцы пра Божае міласэрдзе так пісаў: «Бо прабачэнне не перакрэслівае справядлівасці. Ні ў адным месцы Евангелія, ані прабачэнне, ні міласэрнасць не талеруе зла, несправядлівасці і крыўды. Кожным разам павінна быць направянне зла і беззаконня. За кожным разам гэта з'яўляецца таксама умовай прабачэння. Таксама паглядзіце, як мы ідём да споведзі, робім рахунак сумлення, вызнаём свае грахі, конечно, шкадуем за іх, і што мы робім далей? Шкадуем, пастанаўляем, што больш не будзем гэта рабіць, і калі гэта магчыма, направіць крыўду. І тады атрымліваем прабачэнне Божае. Бо калі ты не шкадуеш, не можаш атрымаць разграшэнне. Калі ты не шкадуеш за свае грахі. Таксама Ян Павел II кажа, што гэта з'яўляецца неад'емнай часткай прабачэння. І таму няхай словы псальму, якія мы спявалі, рэфрэн, «Міласэрны ёсць Пан і ласкавы», будуць вельмі блізкія нам, няхай дакранаюцца нашага сэрца, бо Бог наш міласэрны і ласкавы, і каб мы таксама былі такія, як Ён. Амен.